Евангелие паводле Лукі. Езус гаварыў людзям пра валадарства Божае і аздараўляў тых, каму было патрэбнае аздараўленне. Калі дзень пачаў хіліцца да вечара, падышлі да яго 12 і сказалі яму: «Адпусці людзей, каб яны пайшлі ў навакольныя паселішчы і вёскі, дзе знойдуць начлег і ежу, бо мы тут у пустынным месцы». Але ён сказаў ім: «Вы дайце ім есці». Яны сказалі: «У нас няма больш 5 хлябоў і 2 рыбін. Хіба што пойдзем купім ежы на ўвесь гэты люд». Было ж каля 5000 чалавек. Але ён сказаў вучням сваім: «Загадайце ім сесці групамі па 50 чалавек». І зрабілі так, і пасадзілі ўсіх. А ён, узяўшы 5 хлябоў і 2 рыбіны, паглядзеў на неба, благаславіў іх і паламаў, і даваў вучням, каб раздавалі людзям. І елі, і насыціліся ўсе, а рэшты кавалкаў сабрана было 12 кашоў.